Хвала Хрысту! Дарагія, неўзабаве распачнецца пасхальная вігілія. Гэта, скажам так, асноўная літургія на працягу года у каталіцкім касцёле, увогуле у хрысціянаў, калі мы распачынаем святкаваць Уваскрасенне Пана. Пасха даходзіць да канца, і завяршэннем Пасхі з'яўляецца Уваскрасенне. Таму што памятаем, што Пасха – гэта пераход ад смерці да жыцця. І літургія наша распачнецца, так як заўсёды, на вуліцы. Ведаю, што мы ўсе прыгожа сядзім, усім нам добра, нават цёпла, наверное, цяплей, чым учора. Учора дзверы ніхто не закрыў і трошкі змерзлі, але сёння будуць зачыненыя дзверы. Але ўсё ж такі распачнём літургію на вуліцы, і каля кастра. Там гарыць касцёр, спачатку будзе літургія асвячэння агню, асвячэння пасхала, вось, і пазней, як гэта закончыцца, усе разам пойдзем у касцёл. Спачатку пайду я з пасхалам, пазней літургічная служба алтара і пазней усе. Будзе тройчы такі заклік спявацца «Святло Хрыстова». Мы адказваем: дзякуем Пану Богу, Ольга там ужо будзе суправаджаць сваім спевам. І калі ў сярэдзіне касцёла я заспяваю «Святло Хрыстова», міністранты раздадуць вам, бо будзе выключанае святло, свечкі ўсе маюць з сабой, да? То будзем проста запалім свае свечкі. І згасім іх пазней, калі я скажу пасля абвяшчэння Пасхі. Вось. І тады паступова за пасхалам, за міністрантамі усе зойдзем у касцёл і будзем займаць свае месцы. Ну, а пазней літургія, так як звычайна, літургія слова, асвячэнне вады хрысцільнае, асвячэнне вады для краплення вернікаў. Скажу яшчэ так, хаця і пазней скажу, што ваду можна будзе браць там пры выхадзе з касцёла, ёсць бутэлькі. Калі хтось не ўзяў, не перажывайце, пра гэта не думайце, толькі трэба засяродзіцца на тым, што будзе адбывацца тут у алтары, і слухаць уважна Божае Слова. Зараз паступова можам выходзіць на вуліцу. Што есці гатуе. Оля, я выключил свет. Телевизор. Вы выключите? Пульт есть? Нет. Хорошо, выключу, да. Сейчас выключу, потом. А вы працаваць? Что? Мы будзем працаваць? Что? Вы працаваць, будзем працаваць. Не, мы потом выключим. А псальмы спяваць? Нет, мы включим, когда зайдем в костел. А, ну, Сейчас выключим, Ну, потом выключим. Так, потом зайдем в костел, выключим свет. Далей пройдите, далей ложки. Теперь поворачиваем сюда. Под двоих старайтесь, под двоих. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Дарагія браты і сёстры, у гэтую найсвяцейшую ноч, калі Пан наш Езус Хрыстус перайшоў ад смерці да жыцця, Касцёл кліча дзяцей сваіх, рассеяных па ўсім свеце, сабрацца на чуванне і малітву. Калі мы ўшануем памяць Пасхі Пана, слухаючы Яго Слова і здзяйсняючы Ягоныя таямніцы, будзем мець надзею на ўдзел у Яго перамозе над смерцю і жыццё разам з Ім у Богу. Молімся. Божа, Ты праз Сына Свайго спаслаў верным агонь Тваёй славы. Асвяці гэты новы агонь, і праз гэтае пасхальнае святло запалі ў нас жаданне неба, каб мы з чыстым сэрцам змаглі прыйсці да святла вечнага праз Хрыста, Пана нашага. Хрыстус учора і сёння. Пачатак і канец. Альфа і Амега. Яму належыць час і вечнасць. Яму хвала і валадарства праз усе векі вечныя. Амэн. Праз Яго святыя раны слаўныя, няхай сцеражэ і ахоўвае нас Хрыстус Пан. Амэн. Святло Хрыстова, дзякуем Пану Богу. Святло Хрыстова. Дзякуем Пану Богу. Святло Хрыстова. Дзякуем Пану Богу. Сёстры, урачыста распачаўшы пасхальную вігілію, са спакойным сэрцам паслухаем Божае Слова. Разважаем, як у мінулыя часы Бог збавіў народ свой і нарэшце паслаў нам свайго Сына як Адкупіцеля. Молімся, каб Бог завяршыў пасхальную справу збаўлення і прывёў нас да поўнага адкуплення. Гасім свечкі і сядаем. Чытанне кнігі Быцця. На пачатку стварыў Бог неба і зямлю. Зямля ж была бязладдзем і пустэчаю, і цемра была над паверхняй бездані. І Дух Божы лунаў над водамі. І сказаў Бог: «Няхай станецца святло». І сталася святло. І ўбачыў Бог святло, што яно добрае. І аддзяліў Бог святло ад цемры. І назваў Бог святло днём, а цемру назваў ноччу. І быў вечар, і была раніца, дзень першы. І сказаў Бог: «Няхай станецца скляпенне пасярод водаў, і няхай яно аддзеліць воды ад водаў». І ўчыніў Бог скляпенне, і аддзяліў воды, што пад скляпеннем, ад водаў, што над скляпеннем. І так сталася. І назваў Бог скляпенне нябёсамі. І быў вечар, і была раніца, дзень другі. І сказаў Бог: «Няхай збяруцца воды, што пад нябёсамі, у адно месца, і няхай з'явіцца суша». І так сталася. І назваў Бог сушу зямлёю, а збор водаў морам. І ўбачыў Бог, што гэта добра. Сказаў Бог: «Няхай зямля выдасць зеляніну, траву, што рассявае насенне, і пладовае дрэва, што дае плод, паводле гатунку свайго, у якім насенне яго». І так сталася. І выдала зямля зеляніну, траву, што рассейвае насенне паводле гатунку свайго, і дрэва, што дае плод, у якім насенне паводле гатунку яго. І ўбачыў Бог, што гэта добра. І быў вечар, і была раніца, дзень трэці. І сказаў Бог: «Няхай стануцца свяцілы над нябесным скляпеннем, каб аддзялілі дзень ад ночы, каб вызначылі пэўны час, дні і гады. Няхай стануцца яны свяціламі на нябесным скляпенні, каб асвятляць зямлю». І так сталася. І ўчыніў Бог два свяцілы вялікія: свяціла большае, каб кіравала днём, і свяціла меншае, каб кіравала ноччу, і зоркі. І змясціў іх Бог на нябесным скляпенні, каб асвятляць зямлю і кіраваць днём і ноччу, і аддзяляць святло ад цемры. І ўбачыў Бог, што гэта добра. І быў вечар, і была раніца, дзень чацвёрты. І сказаў Бог: «Няхай закішаць воды жывымі стварэннямі, і няхай птаства лётае над зямлёю, над нябесным скляпеннем». І стварыў Бог вялікіх марскіх рыб і ўсялякае жывое стварэнне, што поўзае і кішыць у вадзе, паводле іхняга роду, і ўсялякае птаства крылатае, паводле роду ягонага. І ўбачыў Бог, што гэта добра. І благаславіў іх Бог, кажучы: «Пладзіцеся і размнажайцеся, і напаўняйце воды ў морах, і птаства няхай множыцца на зямлі». І быў вечар, і была раніца, дзень пяты. І сказаў Бог: «Няхай зямля выдасць жывыя стварэнні паводле роду свайго, жывёлу, паўзуноў і дзікіх звяроў паводле роду свайго». І так сталася. І стварыў Бог дзікіх звяроў паводле іх роду, жывёл паводле іх роду і ўсіх зямных паўзуноў паводле іх родаў. І ўбачыў Бог, што гэта добра. І сказаў Бог: «Учынім чалавека паводле нашага вобразу і нашага падабенства. Няхай пануе над рыбамі марскімі, над птаствам нябесным, над жывёламі, над усёю зямлёю і над усялякім паўзуном, што поўзае па зямлі». І стварыў Бог чалавека паводле свайго вобразу, паводле Божага вобразу стварыў яго, стварыў мужчыну і жанчыну. І благаславіў іх Бог, і сказаў ім: «Пладзіцеся і размнажайцеся, напаўняйце зямлю і валодайце ёю, пануйце над рыбамі марскімі, над птаствам нябесным і над усімі жывымі істотамі, якія рухаюцца па зямлі». І сказаў Бог: «Вось я даю вам усялякую траву, што рассявае насенне па ўсёй зямлі, і ўсялякае дрэва, плод якога рассявае насенне, каб яны былі вам на спажытак. А ўсім жывым істотам на зямлі і ўсялякаму нябеснаму птаству, і ўсяму, што поўзае па зямлі і мае ў сабе дыханне жыцця, я даю на спажытак усялякую зеляніну». І так сталася. І ўбачыў Бог усё, што Ён стварыў, і было яно вельмі добра. І быў вечар, і была раніца, дзень шосты. Так былі завершаны нябёсы і зямля, і ўсё іхняе войска. І скончыў Бог у сёмы дзень працу сваю, якую зрабіў. І на сёмы дзень адпачыў ад усёй працы сваёй, якую зрабіў. Гэта Слова Божае. Дзякуй Пану Богу. Няхай сыдзе Дух Твой і зямлю адновіць. Няхай сыдзе Дух Твой і зямлю адновіць. трава для жывёлы і расліны на карысць чалавеку, каб ён здабываў хлеб з зямлі. Няхай сыдзе Дух Твой і зямлю адновіць. Незлічоныя, Пане, Твае справы, усё Ты мудра стварыў, зямля напоўнілася Тваімі стварэннямі. Благаславі, душа мая, Пана. Няхай сыдзе Дух Твой і зямлю адновіць. Молімся. Усемагутны вечны Божа дзівосны, Ты ва ўсіх Тваіх справах. Учыні, каб адкуплены Табою народ зразумеў, наколькі цудоўнай была справа стварэння на пачатку, і яшчэ цудоўнейшай справа адкуплення ў поўні часу. Калі як пасхальнае ягнё быў ахвяраваны за нас Езус Хрыстус, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Чытанне кнігі Зыходу. У тыя дні сказаў Пан Майсею: «Чаму ты ўсклікаеш да мяне? Скажы сынам Ізраэля, няхай выходзяць, а ты падымі кій свой і працягні руку сваю да мора, і падзялі яго, і пойдуць сыны Ізраэля сярод мора па сушы. Я ж зраблю жорсткімі сэрцы егіпцян, каб пайшлі яны ўслед за імі, і пакажу славу маю на фараоне і ўсім войску ягоным, на калясніцах і вершніках ягоных. І даведаюцца егіпцяне, што я Пан, калі пакажу славу маю на фараоне і ўсім войску ягоным, на калясніцах і вершніках ягоных». І зрушыўся анёл Божы, які ішоў перад войскам Ізраэля, і пайшоў ззаду іх, а разам з ім і слуп воблачны перасунуўся спераду назад, стаў паміж войскам егіпецкім і войскам ізраільскім. І была хмара, цёмная для адных, і асвятляла ноч другім так, што не маглі ўсю ноч падысці адзін да аднаго. І калі Майсей працягнуў руку да мора, Пан гнаў мора моцным усходнім ветрам усю ноч і ператварыўшы ў сушу, і разлівалася вада. І пайшлі сыны Ізраэля праз сярэдзіну мора па сушы. Вада была для іх сцяною з правага і з левага боку. І паглядзелі егіпцяне, і ўвайшлі за імі ў сярэдзіну мора, уся конніца фараона, калясніцы і вершнікі ягоныя. І вось на світанні Пан паглядзеў на войска егіпцян са слупа вогненнага і воблачнага і прывёў у замяшанне войска іхняе, і падвярнуў колы калясніцаў, што ім было цяжка рухацца. І казалі егіпцяне: «Уцякаем ад Ізраэля, бо Пан ваюе за іх супраць егіпцян». І сказаў Пан Майсею: «Працягні руку сваю да мора, каб павярнулася вада да егіпцян, на калясніцы і вершнікаў іхных». І калі Майсей працягнуў руку да мора, на самым світанні яна вярнулася на сваё месца, і бегла вада насупраць егіпцянам, якія ўцякалі, і патапіў іх Пан сярод хваляў. І вярнулася вада, і накрыла калясніцы і вершнікаў ягоных, войска фараона, якое ўвайшло за імі ў мора, і не засталося ніводнага з іх. А сыны Ізраэля пайшлі па сушы сярод мора, і вада стаяла каля іх сцяною з левага і з правага боку. І ў той дзень вызваліў Пан Ізраэль з рук егіпецкіх, і ўбачылі ізраільцяне мёртвых егіпцян на беразе мора. Убачылі моцную руку, якую Пан узняў супраць егіпцян. Спалохаўся народ Пана і паверыў Пану і Маісею, слузе ягонаму. Тады Маісей і сыны Ізраэля заспявалі песню Пану. Спяваю Пану, бо Ён узвысіўся. Спяваю Пану, бо Ён узвысіўся. Спяваю Пану, бо Ён узвысіўся, каня і вершніка яго скінуў у мора. Пан мая сіла і мая песня, Ён стаў маім збаўленнем. Ён мой Бог, Яго праслаўляю. Ён Бог айца майго, узвялічу Яго. Спяваю Пану, бо Ён узвысіўся. Пан магутны ў барацьбе, імя Яго Усемагутны, калясніцы фараона і яго войска Ён кінуў у мора. Лепшыя ваяры ягоныя патанулі ў Чырвоным моры. Спяваю Пану, бо Ён узвысіўся, бездань іх праглынула, яны сышлі ў глыбіні. Правіца Твая, Пане, праслаўлена моцаю, правіца Твая, Пане, перамагла ворага. Спяваю Пану, бо Ён узвысіўся. Ты вывеў народ свой і пасадзіў яго на гары спадчыны сваёй, на месцы, якое ўчыніў сваім жыллём, Пане, у святыні Пана, якую ўзвялі рукі Твае, Пан валадар навекі і назаўсёды. Спяваю Пану, бо Ён узвысіўся. Молімся. Божа, і ў нашыя часы ззяюць даўнія Твае цуды, бо як раней Тваёю моцаю вызваліў Ты адзін народ ад пераследу фараона, гэтак цяпер праз воду хросту вядзеш усе народы да збаўлення. Учыні, каб усе людзі сталіся духоўнымі дзецьмі прайца Абрагама і дасягнулі годнасці абранага народа, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Чытанне кнігі прарока Ісаі. Так кажа Пан: «Засмаглыя, усе ідзіце да водаў, і вы, якія не маеце срэбра, ідзіце. Ідзіце, купляйце без срэбра і без платы за віно і малако. Навошта вы адважваеце срэбра за тое, што не ёсць хлебам, а працу сваю за тое, чым нельга насыціцца? Слухайце уважліва мяне і спажывайце дабро, і няхай душа ваша нацешыцца тукам. Схіліце вуха сваё і прыйдзіце да мяне, паслухайце, і жыць будзе душа ваша, І дам вам запавет вечны, нязменныя ласкі для Давіда. Вось я учыніў яго для народаў сведкам, правадыром і настаўнікам для народаў. Вось ты паклічаш народ, якога не ведаў, і народы, якія не ведалі цябе, пабягуць да цябе, дзеля Пана Бога твайго і Святога Ізраэля, бо Ён уславіў цябе. Шукайце Пана, пакуль Ён дазваляе знайсці сябе, клічце Яго, пакуль Ён блізка. Няхай бязбожны пакіне шлях свой, а чалавек беззаконны свае намеры. Няхай вернецца да Пана, і Ён змілуецца над ім, да Бога нашага, бо Ён шчодры на прабачэнне. Бо мае думкі — гэта не вашыя думкі, і вашыя шляхі — не мае шляхі, кажа Пан. Бо як нябёсы ўзвышаюцца над зямлёю, так шляхі мае над шляхамі вашымі, і думкі мае над думкамі вашымі. Падобна як дождж і снег падае з неба і туды не вяртаецца, але поіць зямлю і робіць яе ўрадлівай, і яна родзіць і прыносіць плён сейбіту і хлеб для таго, хто есць, так і слова маё, якое выходзіць з вуснаў маіх, не вернецца да мяне без плёну, пакуль не споўніць тое, што я хацеў, і з поспехам дасягне таго, дзеля чаго я паслаў яго. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Будзеце чэрпаць з крыніцаў збаўлення. Будзеце чэрпаць з крыніцаў збаўлення. Вось Бог — маё збаўленне, на Яго спадзяюся і баяцца не буду. Бо Пан — мая моц і мая песня, і Ён стаў маім збаўленнем. Вы з радасцю будзеце чэрпаць ваду з крыніцаў збаўлення. Будзеце чэрпаць з крыніцаў збаўлення. Праслаўляйце Пана, заклікайце імя Ягонае і абвяшчайце сярод народаў справы Яго. Нагадвайце, што ўзнёслае імя Ягонае. Будзеце чэрпаць з крыніцаў збаўлення. Спявайце Пану, бо Ён учыніў вялікія рэчы. Абвясціце гэта па ўсёй зямлі. Весяліся і радуйся, жыхарка Сіёну, бо вялікі сярод цябе Святы Ізраэля. Будзеце чэрпаць з крыніцаў збаўлення. Молімся. Усемагутны, вечны Божа, адзіная надзея свету, Ты вуснамі прарокаў абвясціў таямніцы, што спаўняюцца сёння. Умацуй ласкава прагненне Твайго народа, бо толькі дзякуючы Твайму натхненню ўзрастаюць цноты Тваіх верных. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Чытанне кнігі прарока Эзэхіэля. І скіравана было слова Божае да мяне: «Сыне чалавечы, дом Ізраіля жыў на зямлі сваёй і зганьбіў яе паводзінамі і ўчынкамі сваімі. І я спаслаў на іх гнеў мой за тое, што пралівалі кроў на зямлю і знеслаўлялі яе ідаламі сваімі. І раскідаў іх сярод народаў, і яны рассяліліся па землях. Я судзіў іх паводле іхніх паводзінаў і ўчынкаў. І прыйшлі яны да народаў, да якіх пайшлі, і ганьбілі імя маё, бо казалі пра іх, што гэта народ Пана, і што з зямлі ягонай выйшлі яны. І пашкадаваў я святое імя сваё, якое знеславіў дом Ізраэля сярод народаў, да якіх прыйшоў. Таму скажы дому Ізраэля, што так гаворыць Пан Бог: Не дзеля вас я зраблю гэта, а дзеля майго святога імя, якое зганьбілі вы сярод народаў, да якіх прыйшлі. І асвячу вялікае імя маё, знеслаўленае сярод народаў, у якіх вы зганьбілі яго. І даведаюцца вялікае імя маё, знеслаўленае сярод народаў, у якіх вы зганьбілі яго. І даведаюцца народы, што я Пан, кажа Пан Бог. Калі моя святасць праявіцца у вас перад вачыма іхнімі, і я вазьму вас з народаў, і збяру з усіх земляў, і прывяду вас у зямлю вашу, і акраплю вас вадою чыстаю, і будзеце ачышчаны ад усякага бруду вашага, і ад усіх ідалаў вашых ачышчу вас. І дам вам сэрца новае і дух новы ў нутро вашае. І забяру сэрца каменнае з цела вашага, і дам вам сэрца з плоці, і дух мой удыхну у нутро вашае, і зраблю так, што вы будзеце хадзіць у законе маім, захоўваць пастановы мае і выконваць іх, і будзеце жыць на зямлі, якую я даў айцам вашым, і будзеце народам маім, і я буду вашым Богам». Гэта Слова Божае. Дзякуй Пану Богу. Душа мая Божа прагне Цябе. Душа мая Божа прагне Цябе. Помолімся. Божа, нязменная моц і вечнае святло, глянь ласкава на ўвесь Касцёл святы і, здзяйсняючы адвечны намер Твой, у супакоі спаўняй справу чалавечага збаўлення. Няхай увесь свет спазнае і ўбачыць, што Ты зруйнаванае падымаеш, састарэлае аднаўляеш і ўсё вяртаеш да першапачатковай цэласнасці. Праз Хрыста, ад якога ўсё ўзяло пачатак, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Хвала на вышынях Богу, Молімся. Божа, Ты асвятляеш гэтую найсвяцейшую ноч славаю з мёртвых паўстання Пана. Ажыві ў Тваім Касцёле дух Божага сыноўства, каб, адноўленыя целам і душою, мы аддана Табе служылі праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Чытанне паслання святога апостала Паўла да рымлянаў. Браты, ці ж не ведаеце, што ўсе мы, ахрышчаныя ў Езуса Хрыста, у смерць Ягоную ахрысціліся? Дык вось мы пахаваныя з Ім хрышчэннем у смерць, каб як Хрыстус уваскрос з мёртвых дзеля славы Айца, так і нам хадзіць у абноўленым жыцці. Бо калі мы паяднаныя з Ім падабенствам смерці Ягонай, то павінны быць паяднаныя і падабенствам уваскрасення, ведаючы, што былы наш чалавек укрыжаваны з Ім для таго, каб было знішчана грэшнае цела, каб нам не быць ужо нявольнікамі граху. Бо той, хто памёр, Вызваліўся ад граху. Калі ж мы памерлі з Хрыстом, то верым, што і жыць будзем з Ім, ведаючы, што Хрыстус, уваскросшы з мёртвых, ужо не памірае, смерць ужо не мае над Ім улады. Бо тое, што Ён памёр, дык памёр раз і назаўсёды для граху, а што жыве, дык жыве дзеля Бога. Так і вы лічыце сябе мёртвымі для граху, а жывымі для Бога у Хрысце Езусе. Гэта Слова Божае. Дзякуй Пану Богу. Алілуя, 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 алілуя. Хваліце Пана, бо Ён добры, бо навекі міласэрнасць Ягоная. Няхай скажа Ізраэль, навекі міласэрнасць Ягоная. Алілуя, алілуя, алілуя. Правіца Пана ўзнялася высока, правіца Пана праявіла сілу. Не памру, але жыць буду і абвяшчаць справы Пана. Алілуя, алілуя, алілуя. Камень, адкінуты будаўнікамі, стаў галавою вугла. Пан учыніў гэта, і дзіўна яно ў вачах нашых. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. Чытанне Святога Евангелля паводле Мацвея. Калі прамінула субота, на світанні першага дня тыдня прыйшла Марыя Магдалена і другая Марыя паглядзець магілу. І вось стаўся вялікі землятрус, бо анёл Пана, які сышоў з неба, падышоў адсунуць камень і сеў на ім. Выгляд жа ягоны быў як маланка, і адзенне ягонае было белае, як снег. Ад страху перад ім задрыжэлі вартаўнікі і сталі як мёртвыя. Анёл жа, прамаўляючы да жанчыны, сказаў: «Не бойцеся, бо ведаю, што вы шукаеце Езуса укрыжаванага. Няма яго тут. Ён уваскрос, як сказаў. Падыдзіце, паглядзіце на месца, дзе быў пакладзены, да ідзіце хутчэй, скажыце вучням ягоным, што ён уваскрос з мёртвых. І вось апярэджвае вас у Галілею. Там яго убачыце. Гэта я сказаў вам». І хутка адышоўшы ад магілы, са страхам і вялікай радасцю пабеглі паведаміць вучням ягоным. І вось Езус, выйшаўшы ім насустрач, сказаў: «Вітайце». Яны ж, падышоўшы, абнялі ногі ягоныя і пакланіліся яму. Тады кажа ім Езус: «Не бойцеся. Ідзіце, паведаміце братам маім, каб ішлі ў Галілею. Там мяне убачаць». Гэта слова Пана. Прысядзьце, дарагія браты і сёстры. Я думаю, што слова, якое трэба зараз сказаць і неабходна, каб мы ўсе пачулі: Хрыстус уваскрос! Паўтараць мы будзем ужо. Я думаю, што ў бліжэйшыя дні будзе ў нас шмат нагодаў для таго, каб вось карыстацца гэтым прывітаннем, што Хрыстус уваскрос. І гэта прывітанне, яно вось у гэтыя дні пасхальныя, думаю, што мае вялікае значэнне, таму што сёння ў адзін момант я вось тут, калі прыходзілі людзі асвячаць стравы на велікодны стол, я сидзеў аднойчы там у спавядніцы, і вось там хтосьці ішоў: «Здравствуйте. Здравствуйте». Ну да, я вось разумею, што да нас прыязджаюць розныя госці, часам можа хтосьці не ведае, як вітацца трэба па-хрысціянску, таму я напомніў вам, як трэба вітацца вось у гэтыя дні, хаця б вось у октаве на працягу 8 дзён пасля Уваскрасення Пана, пасля Пасхі. Дарагія, сённяшні вечар, сённяшняя ноч нагадвае нам пра вось тое, што сапраўды для нас і для ўсяго свету сталася незабыўным. Незабыўным таму, што тое, што ў вачах людзей здавалася глупым, тое, што ў вачах людзей здавалася неразумным, у вачах Бога здзейснілася, і вось праз крыж мы ўсе маем магчымасць праслаўляць Бога за яго вялікую любоў да кожнага з нас. І ў сённяшнім Божым слове мы чулі пра Пасху, пра некалькі такіх пасхаў. Першая Пасха, яна адбылася у Кнізе роду і мела месца дзесьці каля 20 мільярдаў гадоў таму назад, калі Бог паклікаў з небыцця чалавека да святла. Вось гэты пераход да жыцця з'яўляецца такой першай Пасхай з хаосу і пустаты да жыцця. Вось і святло свечкі вось гэтага пасхалу, які не проста было сёння нам запаліць пры сённяшнім ветры, вось нам усё ж такі удалося яго запаліць, яно з'яўляецца такім агеньчыкам сярод мільярдаў іншых, якія сёння запальваюцца ў касцёлах ва ўсім свеце. Таму што ўсе хрысціяне ў гэты дзень святкуюць Пасху, крыніцу святла, таму што Бог паклікаў чалавека з цемры да святла. Вось другое чытанне, якое мы чулі, чытанне з Кнігі Зыходу. Памятаем таксама вось Пасху габрэяў, калі яны перайшлі з рабства егіпецкага да свабоды. Праз Чырвонае мора, праз пустыню хадзілі 40 гадоў, вось, і кожны год яны таксама і сёння святкуюць вось гэтую Пасху. І менавіта гэтае свята, гэтую Пасху выбраў Бог, каб здзейсніць найважнейшую Пасху, Пасху нашага збаўлення. Калі вось менавіта у Ерузалеме елі печаных ягнят, пралівалі іх кроў на памяць той Пасхі, калі народ ізраільскі моцнай рукой Бога быў вызвалены ад фараона, з егіпецкага рабства, паміраў на крыжы сапраўдны Езус Хрыстус. Сапраўдны баранак, сапраўднае ягнё, Божы Сын. Вось і калі мы так уявім сабе вось гэтую такую наступствы, якія на працягу вякоў Бог паступова вось праводзіць паралелі у гісторыі чалавецтва, гэта сапраўды нешта неверагоднае. Вось пачынаючы ад стварэння чалавека, праз гісторыю збаўлення у народзе ізраільскім, Бог даводзіць, вось мільярды гадоў праходзіць, да? Калі нараджаецца Езус Хрыстус, калі навучае, калі чыніць цуды, калі памірае на крыжы для таго, каб уваскрэснуць. І сённяшняе Евангелле, якое мы толькі што чулі, уводзіць нас у гэтую найважнейшую Пасху у гісторыі свету. Тады, вось, калі менавіта вясна, ўсё абуджаецца, пачынае зелянець трава, пачынаюць распускацца дрэвы, ўжо бачым некаторыя кветкі, которые распускаюцца. Вось у гэтым часе хрысціяне святкуюць Пасху. Усё будзецца да жыцця. Памятаем прыпавесць пра вінаградную лазу і памятаем пра заклік да таго, каб трываць у Езусе Хрысце, так як галінкі вінаградніка, таму што без Хрыста мы будзем карлікамі, без Хрыста мы будзем паміраць. Мы не зможам адчуць і ўбачыць вось гэтае святло Бога, таму што без Бога святло не існуе. Яно не дае, яно немагчыма, таму што няма поўні жыцця, няма радасці жыцця без Бога. Я думаю, што многія з нас, хто ўжо старэйшы, скажем, старэйшы, хто не першы год святкуе Пасху, да, можа таксама вось распавесці нашым дзецям, тым, якія тут сядзяць вось у першых лаўках, да, што такое Пасха, што такое вось пераход ад смерці да жыцця. І думаю, што сёння вось таксама важна, каб мы маглі разумець, што такое Пасха. Што вось менавіта ў гэтым заключаецца гэты пераход ад смерці да жыцця праз Езуса Хрыста, праз крыж. І святы Павел у лісце да рымлянаў гаворыць нам пра нашу асабістую Пасху, пра нашае хрышчэнне, пра пераход ад духоўнай смерці да поўнага жыцця, жыцця з Богам, Айцом, Езусам Хрыстом, Духам Святым. І наша Пасха адбылася некалькі дзесяткаў, магчыма, гадоў, ужо некалькі гадоў, тады, калі вось, нас палілі вадой жыцця падчас святога хросту. У імя Хрыста паклікалі, каб вось праліваць гэтую ваду на іншых, каб таксама дзяліцца тым, што мы пачулі і што сёння чуем падчас гэтай літургіі, каб несці святло Хрыста. Можна сказаць за святым Паўлам, што мы памерлі для граху, так як памірае зерне ў зямлі для таго, каб. прынесці плён. І вось менавіта такім чынам мы былі ўключаны у Божае жыццё, каб прынесці вось гэты плён у 100 разоў больше. І думаю, што вось праз некалькі хвілін гэты момант будзем успамінаць, калі запалім свечкі, будзем аднаўляць абяцанні святога хросту. Будзем мець магчымасць, каб ужо свядома сказаць Хрысту, што хочам жыць з Ім у глыбокай веры, у глыбокай надзеі, у глыбокай любові. І тут, конечно, вось нараджаецца пытанне, пра якое варта задумацца кожнаму з нас. Варта задумацца вот падчас святкавання Пасхі, які плён я прыношу са свайго жыцця. Сёння мы святкуем Пасху, якая мела месца 2000 гадоў таму назад. У гэтым годзе таксама наша парафія перажывае юбілейны год. Калі ёсць такія людзі, которые яшчэ не чулі пра гэта, то няхай даведаюцца, што ў гэтым годзе 550 гадоў ад моманту заснавання парафіі ў Лебедзева. У 1476 годзе, 15 ліпеня, была створана фундацыя парафіі, якая насіла тады назву Святой Тройцы, пазней хіба імя Найсвяцейшай Панны Марыі, нават святога Мікалая, і там яшчэ некалькі назваў на працягу гэтых больш за 500 гадоў наша парафія мела. І вось гэта гісторыя таксама дае нам пачуццё таго, што людзі жылі перад намі, што яны праслаўлялі Бога, таксама як мы сёння. Яны ўжо адышлі да вечнасці. Што іх ужо няма, некаторых больш там за 500 гадоў. Вось, і пытанне ў тым, што яны пасля сябе пакінулі плён у постаці веры, якую перадалі наступным пакаленням. Ведаем, што розныя былі старонкі нашай гісторыі. Былі старонкі, калі забаранялася вера. Тады, калі нельга было хадзіць у касцёл і так далей. Але ўсё ж такі мы сёння маем магчымасць збірацца разам у святыні, новай, збудаванай нашымі рукамі. Дзякуючы таму, што вось гэтую веру нам перадалі нашыя продкі. І сёння вось гэтай ноччу усе хрысціяне злучаюцца у адну вось гэтую Пасху гісторыю. І у гэту Пасху гісторыі усяго хрысціянства ўключаецца таксама наша асабістая Пасха, злучаецца з Пасхай Хрыста. Пасха, нагадаю чарговы раз, гэта пераход. Пераход ад цемры да святла, ад смерці да жыцця, калі Бог вызваляе свой народ з путаў смерці, з путаў няволі. Нас таксама праз сакрамент пакуты і паяднання, праз споведзь вызваляе з цемры граху. І, конечно, сёння вось чуем словы анёла, калі жанчыны пайшлі да гробу шукаць Езуса, то былі сведкамі вось гэтага адсунутага каменя і пустога гробу. І пачулі словы, што не належыць шукаць жывога сярод мёртвых. І гэта таямніца нашай веры. Гэта таямніца нашай веры, таму што Бог паклікаў нас да жыцця, да чагосьці большага, да таго, каб мы прыносілі плёны нашага жыцця. Жыццё тут на зямлі, яно закончыцца. Але з разам з Езусам Хрыстом мы пакліканы для таго, каб уваскрэснуць, для таго, каб паўстаць з мёртвых. І сёння ось на працягу ўсяго дня тут у Лебедзева толькі тры разы, праз Баярах я яшчэ быў, але ў Маладзечне сёння натоўпы людзей. Конечно, я ў інстаграме таксама паглядзеў, што не толькі натоўпы людзей былі каля касцёлаў, але таксама ў цэнтры Маладзечна, куды прыехаў Макбай, вось там таксама былі чэргі, таму не ведаю, хто каму ствараў канкурэнцыю. Вось, ну, так таксама бывае, але ўсё ж такі дзесьці вось нараджаецца такое пытанне, да, сапраўды, ці вось людзі вось у гэтым часе падумалі пра тое, што перажываецца ў гэтыя дні Пасха. У праваслаўных хрысціян Вербная нядзеля распачынаецца, праз тыдзень будзе Пасха. Але тым не менш, людзі прыносілі, і тут таксама мы асвячалі стравы на велікодны стол, там кулічы, булкі, кілбасы, соль, але і таксама яйкі. Так? Я не памятаю, можа, расказваў, маладзечны точна расказваў пра гэтую традыцыю. Вось, і думаю, што мы таксама у дзяцінстве, можа, і дарослыя могуць расказаць, што ёсць такая традыцыя мацавацца яйкамі, да? Ну, як бы хто там каму паб'е, да? У мяне ёсць таксама два яйкі сёння. Не ўкраў, падарылі. Вось. І таксама там ёсць традыцыі, калі качаюць яйкі, да, такія вось дзеці, можаце запытацца сваіх бацькоў там ці дзядуляў, як вось гэтым яйкамі там мацуюцца, або качаюць, там выйграюць і так далей. Ёсць розных шмат гульняў. Вось, але пытанне у тым, што, як вы думаеце, для чаго асвячаюць таксама разам з велікоднымі стравамі яйкі? Дзеці. А? У яйку что? Конечно, это яйко зварана, да? Вось. Але яно з'яўляецца сімвалам жыцця, таму што вось з гэтага яйка, калі яно трымаецца ў адпаведнай тэмпературы і так далее, все это ведаюць, вылупляецца цыплянём. Да? Новае жыццё з'яўляецца. Хрыстус з'яўляецца новым жыццём для нас. Да? І для гэтага вось, мы таксама асвячаем яйкі. А значыць, што Хрыстус зрабіў нешта падобнае. Мы гаворым, што ён разарваў путы смерці. І вось гэтая шкарлупа, которая вось сімвалізуе таксама путы смерці, праз Хрыста яна была разарвана. Да? Да? Да. Адно пабілася, да? Значит, з гэтым магу ісці ўжо куды-небудзь на вёску там і яшчэ з кім-то мацавацца. Вось яйкамі. І ў гэтым, ну, ведаем, што вось гэта скарлупа сімвалізуе зноў жа нейкае абмежаванне. І можа сімвалізаваць таксама вось наш грэх асабісты. Хрыстус прыходзіць для таго, каб разбіць гэтыя путы смерці. Да старэйшых пытанняў. Ёсць яшчэ яйкі, з которых не нараджаецца новае жыццё. Як гэтыя яйкі называюцца? Да-да-да, ну, скажыце, хто гранчэй там. Калбатуны, да? Ці балтуны, да? У нас у вёсцы казалі калбатун, тут балтун, да? Ну, хорошо. Да чаго вяду? Таму што сёння таксама, вось, конечно, у касцёле, калі нешта асвячаюць, да, там, ці вербы, ці яйкі, ці кілбасы, ці яшчэ нешта, кулічы, то ўсё ж, конечно, шмат людзей. Вось, мне здаецца, што таксама сярод вось такіх здаровых яёк, да, былі калбатуны ці балтуны. Я думаю, што гэтае параўнанне, оно трапнае параўнанне. Ёсць сярод нас людзі, которые прыходзяць раз у год у касцёл. Ёсць людзі, которые прыходзяць тады, калі нешта асвячаюць у касцёле. Да? І так вось, скажем, можна сказать, болтается, да, туды-сюды. Да, сёння спадзяюся, што мяне з Лебедзева выпусцяць цэлым, але ёсць у нас службы адпаведныя парадку, да, которые абяцалі мяне бараніць. Вось. Але гавару гэта таму, што такая праўда, і мы гэта ўжо ведаем, што як бы не заўсёды нам хочацца прыйсці ў касцёл, не заўсёды нам хочацца маліцца, не заўсёды маем на гэта час. Часам вось можна пачуць пра тое, што людзі кажуць, што ой, зараз часу няма, і ўсё, і таму я не хаджу ў касцёл. Баюся спавядацца ці саромеюся, таму не спавядаюся. І так далее, і так далее. Але зноў жа тады пытанне, навошта табе Хрыстус? Ці ты прыходзіш толькі для таго, каб асвяціць вось гэты куліч, ён табе паможа? Не паможа. Ты яго сёння з'ясі і забудзеш. Але ты прыходзіш у святыню для таго, каб жыць, для таго, каб даць магчымасць Хрысту разарваць вось гэтыя путы смерці. Разбіць гэтую скарлупу тваіх грахоў, каб у табе было жыццё, каб ты не быў вось гэтым балтуном там ці калпатуном. І думаю, што варта нам усім сёння задумацца пра тое, таму што ёсць шмат такіх сітуацый, калі мы пра гэта не думаем, часам саромеемся ці баімся нават сказаць камусьці пра гэта, да. Нават прывітацца з кімсьці вось словамі, што Хрыстус уваскрос, ці хвала Хрысту. Да? І думаю, што вось такія пытанні варта сабе задаваць, таму што сёння мы пачулі ў Евангеліі пра тое, што Езус кажа жанчынам: «Не бойцеся, ідзіце, паведаміце братам маім, каб ішлі ў Галілею, там мяне ўбачаць». Што я зрабіў для таго, каб мой брат, моя сястра, мой сусед убачыў Хрыста? Мы ўсе пакліканы да таго, каб сведчыць пра ўваскрасенне. Мы пакліканы да таго, каб дазволіць Езусу здзяйсняць цуды у нашым жыцці. І Хрыстус ёсць сёння тут, у касцёле. Ён таксама завярае нас у тым, што мы таксама можам перамагаць, што мы можам дазволіць Яму адкрыць нашыя сэрцы. Таму да нас сёння вось гэтыя словы, і дзе Езус кажа: «Не бойцеся, не бойцеся, я даю вам новае жыццё. Я ствараю у вас новае жыццё для таго, каб вы жылі». Гэтае жыццё ў гэтым свеце, тут, яно закончыцца. Але мы пакліканы да вечнай Пасхі ў небе. Амэн. Амэн. Зараз адбудзецца асвячэнне хрысцільнай вады. Таксама паслухаем, памолімся літанію да ўсіх святых. Наймілейшыя, пакорна просім усемагутнага Бога Айца, каб спаслаў сваю ласку на гэтую ваду, а тых, хто будзе ў ёй адроджаны, прыняў у Хрысце, як сваіх усыноўленых дзяцей. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie. Божа непалачнай моцай, Ты здзяйсняеш незвычайныя рэчы праз сакраментальныя знакі. На працягу гісторыі збаўлення Ты падрыхтаваў ваду, Табою створаную, каб яна выяўляла ласку святога хросту. На пачатку свету Твой дух узносіўся над водамі, каб ужо тады вада атрымала моц асвячэння. Божа, нават у водах патопу Ты даў нам вобраз адраджэння, бо тая самая стыхія паклала канец заганам і дала пачатак цнотам. Божа, Ты ўчыніў, што сыны Абрагама прайшлі па сухім дне Чырвонага мора, каб народ, вызвалены з няволі фараона, стаў вобразам будучай супольнасці ахрышчаных. Божа, Твой Сын, ахрышчаны Янам Хрысціцелем у водах Ярдану, быў намашчаны Духам Святым, а калі вісеў на крыжы, з яго боку праліліся кроў і вада. Пасля свайго з мёртвых паўстання ён наказваў вучням: «Ідзіце і навучайце ўсе народы, хрысцячы іх у імя Айца і Сына і Духа Святога». Узглянь на свой Касцёл і пажадай у ім адкрыць крыніцу святога хросту. Няхай гэтая вада праз Духа Святога атрымае ласку Твайго адзінароднага Сына, каб чалавек, які створаны на Тваё падабенства, і праз сакрамент хросту ад бруду усялякіх грахоў адмыты, адрадзіўся з вады і Духа Святога да новага жыцця дзіцяці Божага. Просім Цябе, Пане, няхай праз Сына Твайго на гэтую ваду сыдзе моц Духа Святога, каб усе, хто праз хрост пахаваны разам з Хрыстом у смерць, з Ім таксама і паўсталі да новага жыцця, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Благаславіце, крыніцы Пана, хваліце і ўзвялічвайце Яго навекі. Дарагія браты і сёстры, пакорна просім Пана Бога нашага, каб асвяціў гэтую ваду, якую мы будзем акроплены на ўспамін нашага хросту. Няхай Ён міласціва нас адновіць, каб мы заставаліся вернымі Духу Святому, якога мы прынялі у сакраменце хросту. Пане наш Божа, дапамажы ласкава нам, Тваім верным, бо, чуваючы ў гэтую найсвяцейшую ноч, мы ўзгадваем дзівосную справу нашага стварэння і яшчэ больш дзівосную справу нашага адкуплення. Выслухай ласкава нашыя малітвы і асвяці гэтую ваду. Ты стварыў яе. Каб давала урадлівасць жнівам, каб умацоўвала і ачышчала нашы целы. Ты таксама учыніў ваду прыладаю Тваёй міласэрнасці, бо праз яе Ты вывеў свой народ з няволі і наталіў яго смагу ў пустыні. У прадказаннях прарокаў вада была знакам новага запавету, які Ты пажадаў заключыць з чалавецтвам. Нарэшце, праз ваду, якую Хрыстус асвяціў у Іардане, Ты аднавіў у купелі адраджэння нашу сапсаваную натуру. Няхай жа гэтая вада нагадае нам прыняты хрост, каб мы радаваліся разам з нашымі братамі і сёстрамі, ахрышчанымі ў гэтую найсвяцейшую ноч. Праз Хрыста, Пана нашага. Зараз міністранты раздадуць святло і будзем аднаўляць запаленыя паставы і будзем аднаўляць разам абяцанне святога хросту. Перадавайце адны ад другім, каб хутчэй было. Хлопцы, ідзіце, давайце. Перадавайце. Дарагія браты і сёстры, праз пасхальную таямніцу мы ў сакраменце хросту былі пахаваныя з Хрыстом у смерць, каб разам з Ім увайсці ў новае жыццё. Таму, скончыўшы саракадзённы пост, адновім абяцанні святога хросту, у якіх мы калісьці выракліся злога духа і яго справаў і паабяцалі служыць Богу ў святым каталіцкім касцёле. Таму я пытаю кожнага з вас: ці выракаецеся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Ці выракаецеся ўсяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над вамі? Ці выракаецеся сатаны, галоўнай прычыны граху? Ці верыце ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі? Ці верыце ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос з памерлых і сядзіць праваруч Айца? Ці верыце ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае? Усемагутны Бог, Айцец Пана нашага Езуса Хрыста, які адрадзіў нас з вады і Духа Святога і адпусціў нам грахі, няхай сваёю ласкаю захавае нас на жыццё вечнае ў Езусе Хрысце, Пану нашым. Што абяцаў. У святую ноч паяднання неба і зямлі ў Езусе Хрысце з радасцю просім Бога, нашага Айца. Молімся за святы Касцёл, каб абвяшчаў свету з мёртвых паўстанне Хрыста і быў сведкам Яго перамогі над смерцю. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за пастыраў Касцёла, каб у цяжкія хвіліны яны ўмацоўвалі сваіх вернікаў асабістым прыкладам веры ў Божы род. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто сее нянавісць у сэрцах людзей, каб нашыя малітвы і ахвярнасць садзейнічалі іх навяртанню. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за самотных і хворых людзей, каб ласка адкуплення ўмацавала ў іх надзею на перамогу. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, паяднаных з Богам праз сакрамент пакаяння, каб з Эўхарыстыі чэрпалі сілы для трывання ў добрым. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашу эўхарыстычную супольнасць, каб наша жыццё было падзякаю Богу за найсвяцейшы дар адкуплення. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся таксама за ўсю нашу парафію, каб адноўленыя ласкай святога хросту і ў гэтым юбілейным годзе мы маглі таксама аднавіцца духоўна і перажыць вялікі юбілей 550-годдзя нашай парафіі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа наш Ойча, Твой Сын дазволіў нам спазнаць Тваю любоў да нас. Учыні, каб гэтая любоў перамяніла нашае жыццё. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Слёзы сварог выцірайце, прагоняйце з сэрца грэх. Песні радасна спявайце, хай гучыць. Каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Просім Цябе, Пане, прымі малітвы і дары Твайго народа і ўчыні, каб гэтая ахвяра, якая бярэ пачатак у пасхальнай таямніцы, была для нас задаткам вечнага збаўлення праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збаўенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэтую ноч больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Хрыстус быў ахвяраваны як нашая Пасха. Бо Ён сапраўднае ягнё, Ён узяў грахі свету і сваёй смерцю перамог нашую смерць, вярнуўшы нам жыццё праз сваё з мёртвых паўстанне. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ўваскрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Міласцівы Ойча, пакорна просім і молім Цябе праз Езуса Хрыста, Сына Твайго, Пана нашага, каб прыняў і благаславіў гэтыя дары, гэтыя прынашэнні, гэтую святую і беззаганную ахвяру. Складаем яе Табе найперш за Твой святы каталіцкі Касцёл. Будзь ласкавы адорваць супакоем, ахоўваць, яднаць і кіраваць ім ва ўсім свеце. Разам са слугой Тваім, папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсімі, хто верна захоўвае і вызнае каталіцкую і апостальскую веру. Памятай пра слугаў Тваіх. Можам зараз успомніць нашых блізкіх, родных, тых, хто блізкі нашаму сэрцу, за каго хочам памаліцца зараз. І пра ўсіх тут прысутных, веру і адданасць якіх Ты ведаеш. За іх мы прыносім Табе гэтую ахвяру хвалы, і яны таксама яе Табе прыносяць за сябе і за ўсіх сваіх блізкіх, за адкупленне сваіх душаў, за надзею на збаўленне і ўратаванне, узносяць свае малітвы да Цябе, да Бога вечнага, жывога і праўдзівага. У еднасці з усім Касцёлам, найперш з пашанаю ўспамінаем благаслаўлёную заўсёды Панну Марыю, Маці Бога і Пана нашага Езуса Хрыста, а таксама святога Юзафа, абранніка Найсвяцейшай Панны, святых апосталаў і мучанікаў Тваіх, Пятра і Паўла, Андрэя, Якуба, Яна, Тамаша, Якуба, Філіпа, Барталамея, Мацвея, Сымона і Тадэвуша, Ліна, Клета, Клімента, Сікста, Карнелія, Кіпрыяна, Лаўрэнція, Хрызагона, Яна і Паўла, Косму і Дам'яна, і ўсіх святых Тваіх, праз іх заслугі і малітвы, няхай ва ўсім ахоўвае нас Твая апека. У еднасці з усім Касцёлам, у найсвяцейшую ноч змёртвыхпаўстання Пана нашага Езуса Хрыста, найперш спашаную успамінаем благаслаўлёную заўсёды Панну Марыю, Маці Бога і Пана нашага Езуса Хрыста. Пане, ласкава прымі, просім, гэтую ахвяру ад нас, слугаў Тваіх, і ад усёй сям'і Тваёй. Захавай дні нашы ў Тваім супакоі, збаў нас ад вечнага асуджэння і далучы да Тваіх выбраных. Пане, ласкава прымі, просім, гэтую ахвяру ад нас, Тваіх слугаў, і ўсёй сям'і Тваёй. Мы складаем яе таксама за тых, каго Ты аздаравіў вадою і Духам Святым і даў ім прабачэнне ўсіх грахоў. Захавай дні нашы ў Тваім супакоі, збаў ад вечнага асуджэння і далучы да Тваіх выбраных. Просім Цябе, Божа, моцаю Твайго благаслаўлення, асвяці гэтыя дары і ўчыні іх дасканалай і мілай Табе ахвярай, каб сталіся яны для нас целам і крывёю Твайго наймілейшага Сына, Пана нашага Езуса Хрыста. Напярэдадні мукі Ён узяў хлеб у свае святыя і дастойныя рукі, падняў вочы да неба, да свайго Айца, Бога Усемагутнага, і падзяку Табе складаючы благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў гэты пачэсны келіх у свае святыя і дастойныя рукі, зноў Табе падзяку складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твое пришествие. Пане, мы слугі Твае і Твой люд святы, успамінаючы благаслаўлёную муку і ўваскрасенне, а таксама хвалебнае ўнебаўшэсце Езуса Хрыста, Сына Твайго, Пана нашага, складаем найсвяцейшай велічы Тваёй з Тваіх дароў і шчадротаў ахвяру чыстую, ахвяру святую, ахвяру беззаганную, хлеб святы жыцця вечнага і келіх вечнага збаўлення. Узглянь на яе міласціва і спагадна, і ласкава прымі яе, як прыняў дары праведнага слугі Твайго Абеля, ахвяру патрыярха нашага Абрагама і святую ды беззаганную ахвяру, якую прынёс Табе найвышэйшы святар Твой Мельхізэдэк. Пакорна просім Цябе, усемагутны Божа, загадай свайму святому анёлу занесці гэтую ахвяру на Твой нябесны алтар, прад аблічча Тваёй боскай велічы, каб заўсёды ўсе мы, якія ўдзельнічаем у гэтай ахвяры алтара і прымаем найсвяцейшае Цела і Кроў Твайго Сына, атрымалі шчодрае нябеснае благаслаўленне і ласку. Памятай, Пане, пра слугаў Тваіх, якія адышлі перад намі са знакам веры і спяць у супакоі. Можам успомніць нашых блізкіх, родных, якія адышлі да вечнасці, за якіх хочам зараз маліцца. Просім Цябе, Пане, дай ім і ўсім, хто спачывае ў Хрысце, прабываць у месцы суцяшэння, святла і супакою. Таксама нам, грэшным слугам Тваім, якія спадзяюцца на вялікую міласэрнасць Тваю, будзь ласкавы даць удзел у еднасці з Тваімі святымі апосталамі і мучанікамі, з Янам, Стэфанам, Мацеем, Барнавам, Ігнацыем, Аляксандрам, Марцэлінам, Пятром, Феліцытай, Перпетуай, Агатай, Люцыяй, Агнешкай, Цэцыліяй, Анастасіяй і ўсімі святымі Тваімі. Увядзі, просім, і нас у іх супольнасць не дзеля нашых заслугаў, але дзякуючы Твайму прабачэнню праз Хрыста, Пана нашага, праз якога Ты, Божа, усе гэтыя даброты няспынна ствараеш, асвячаеш, ажыўляеш, благаслаўляеш і нас імі надзяляеш. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Называемся дзецьмі Божымі і імі з'яўляемся, таму асмельваемся казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой. з вамі. І з духам тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Шчаслівыя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Хрыстос уваскрос з памерлых, смерць смерцю зваяваў, парваўшы путы пекла, жыццё нам дараваў. Парваўшы путы пекла, жыццё нам дараваў. А поўначы з грабніцы Збавіцель уваскрос, усім верным з неба радасць і супакой прынёс. Усім верным з неба радасць і супакой прынёс. А раніцай жанчыны да Езуса прыйшлі і міра дарагое яны з сабой неслі. І міра дарагое яны з сабой неслі. Прыйшлі намасціць цела Уладара свайго, ды толькі ў грабніцы яго ўжо не было. Ды толькі ў грабніцы яго ўжо не было. Анёлы ім сказалі: «Больш вам не трэба слёз. Хрыстос, Збавіцель. Пане Божа, напоўні нас духам Тваёй любові, і ў бясконцай сваёй дабрыні май ласку з'яднаць усіх, каго Ты ўзмацніў пасхальным сакрамэнтам, праз Хрыста Пана нашага. Дарагія, яшчэ прысядзьце, хто можа. Хто не можа, пастойце. Ужо і так стаялі, ужо не шмат засталося, пару хвіліначак. Канешне ж, напрыканцы сённяшняй урачыстасці хочацца сказаць дзякуй усім вам за перажыванне супольнае Вялікага посту, вось, за руплівасць, малітву, за крыжовыя шляхі, набажэнствы іншыя. І нарэшце прыйшоў час радасці з Уваскрасення Пана, які перамог смерць, які перамагае таксама нашыя слабасці, дае сіл у імкненні да святасці. Я не здарма, наверное, расказаў вам гэту гісторыю пра балтуноў. Сёння будзеце ці заўтра, ці сёння яшчэ будзеце мацавацца яйкамі. Заўсёды памятайце пра тое, вось, каб мы былі жывымі хрысціянамі. Бог нас кліча да жыцця, для таго, каб мы не болталіся так туды-сюды, толькі каб мы жылі. Каб мы вось сапраўды адчувалі гэтае Божае жыццё ў сабе і дзяліліся гэтым жыццём з іншымі. І асабліва ў пасхальным часе заахвочваю да таго, на здароўе, каб усміхацца, ну, каб проста дзяліцца вось гэтай радасцю таксама. Некаторыя нашы парафіяне казалі, што як на мяне паглядзець, то адразу смяяцца хочацца. Ну, спадзяюся, што не смяяцца ў такім значэнні, проста, што я смешны. Толькі сапраўды вось з радасці, таму што, ну, усмешка яна заразная. Заразная ў добрым значэнні. Таму не бойцеся, зараз хапае ў нас у свеце з розных смуткаў і прычынаў да смутку, да? І войны, і канфлікты, і так далей. І ў сем'ях нашых мы часта перажываем розныя цяжкія, складаныя сітуацыі, з якіх не проста выйсці. Але думаю, што вось добрае слова і усмешка, яны лечаць. Яны лечаць, таму што яны паходзяць ад Бога. І думаю, што вось мы пакліканы таксама, каб вось гэтую усмешку Бога перадаваць іншым. Праз сябе, праз добрае слова, праз сваю усмешку. Вось таксама можам гэту усмешку Бога перадаваць. Таму варта вось сапраўды памятаць пра тое, што мы вось праз сваю усмешку перадаем усмешку Бога. Так мне прыйшло зараз на думку, таму заахвочваю вось дзяліцца гэтай радасцю Уваскрасення, радасцю пасхальнай. Шчыры дзякуй усім за падрыхтоўку да Пасхі, вось, і за прыбіранне тэрыторыі, за сённяшні касцёр вось, на вуліцы Станіславу. Дзякуй вялікі ўсім, хто прычыніўся да сённяшняй урачыстасці, і Тамары, і Тэрэсе, таксама дзякуй Юлі, нашай катэхетцы, дзякуй Паліне за прыгажэтныя гэтыя букеты. Мы спецыяльна ездзілі ў Мінск разам, потому что она никому не хотела доверить. Сказала: «Никто так не выберет, как я», поэтому мы поехали разам, привезли кветкі, я вось прыгожыя букеты такія паставіла, каб наша свята, наша урачыстасць была сапраўды вось такой таксама прыгожай. Дзякуй шчыры Вользе, нашай арганістцы, вось, за спеў прыгожы, за такую ахвярнасць, вось, сапраўды сваім голасам упрыгожвала вось, нашу літургію. Зараз мы таксама вось, маем магчымасць ужо ўпрыгожваць таксама і самі, дапамагаючы Вользе. Да, працуе у нас ужо і, вось, і гэты экран тут, і таксама званы мы чулі сёння, вось ужо працуюць нарэшце паўтара года. Вось таму адчуваецца, наверное, мы можам адчуваць, што юбілей нашай парафіі, да, таму ўсё аднаўляецца. Шмат, канешне, яшчэ трэба зрабіць, вось, і патрэбна і ахвяраванні, і хочам, тут вось я ўжо расказваў тым, хто быў, а вось і тут сходы прамантаваць перад уваходам у касцёл, і памятнікі, вось там, которые, помнікі, дзе пахаваны і святар, который тут служыў яшчэ вось перад вайной, Цэлесцін Сенкевіч, вось, который там пахаваны, яго магіла амаль што не відаць, ўжо яна зарасла, мы трошкі папрыбіралі, таксама вось. Уладальнік маёнтку Лебедзева, вось, маршалак, не памятаю зараз, як яго зваць, ўжо не важна. Ну, вось такія рэчы таксама будуць місіі. Я яшчэ пра гэта скажу і ўжо кажу, што з 12 да 19 ліпеня ў нашай парафіі будуць місіі, да якіх трэба рыхтавацца ўжо духоўна. Гэта такія паглыбленыя рэкалекцыі, запрошаны ўжо святар, ксёндз Артур Ляшнеўскі, вось, які будзе праводзіць гэтыя місіі, таксама прыедзе на нас на адпуст Найсвяцейшага Сэрца Езуса 12 чэрвеня. Вось, таму заахвочваю ўсіх нас да малітвы ў гэтай інтэнцыі, каб мы вось пры нагодзе юбілею таксама аднавіліся духоўна. Да, таму што вось мне хтось расказвае, калі тыя людзі, которые прыходзяць на радзей, да, на свята, вось, хто пастаянна ходзіць, скажа, ксёндз Гжэгаш, дарэчы, ксёндз Гжэгаш і ксёндз Уладзімір перадаюць віншаванне, прывітанне ўсім, абяцаў, што перадам, поэтому перадаю. Вось. То хтось мне казаў, што ксёндз Гжэгаш усіх павыцягваў, да? А зараз яны дзесьці пахаваліся, да? Ну, я, конечно, не хочу обзываться, я еще уже обзывался, что можем там болтунами их назвать, да? Але ўсё ж такі, што праўда, то праўда бывае, праўда ў вочы коле. Вось, але заахвочваю, каб, ну, нават вось тыя, што ёсць, нават тыя, хто прыходзіць пастаянна на святую імшу, калі мы скажам, што, ну, ладно, не будзем обзывать, вось, але проста напомніць, што ты хадзіў у касцёл, да? Ты прыходзіў, чаму ты цяпер не прыходзіш? Запытацца проста, да? І гэта зноў жа прамаўляецца, там да чалавека да сумлення, там іголка такая, чик, там под ноготь, там ці куда-нибудь. Вот. І чалавек пачынае думаць. І гэта таксама вось, ну, евангелізацыя. Гэта таксама вось наша заданне гэтых жанчын, якія ішлі да гробу, якія сустрэлі Езуса, які сказаў: «Ідзіце, абвясціце маім вучням, што я ўваскрос». Да? І гэта наша заданне таксама, так як гэтых жанчын, так як апостолаў, ісці і абвяшчаць, проста запытацца, не трэба нечага надзвычайнага, проста запытацца, чаму ты не ходзіш у касцёл. Вось гэта вось наша заданне, каб мы сапраўды вось гэты час, які кароткі, вось, перажылі дастойна. Вось, конечно, я ўжо аб'яўляў і тым, хто пастаянна ходзіць, да, што нейкія сродкі фінансавыя патрэбныя, да, і тут збіраем іх там по 10 рублёў. Вось, Таццяна збірае тут раз у месяц дарослых, да, ёсць таксама скарбонка пры выхадзе з касцёла, хто можа там радзей бывае, кіньце некую там копейку для таго, каб вось разам мы маглі падрыхтавацца таксама і матэрыяльна, каб маглі паспець зрабіць вось тыя рэчы, якія запланавалі. Вось. Дзякуй яшчэ таксама нашай літургічнай службе, іх болей і дарослых, і менш дарослых. Вось, ведаю, што некаторыя яшчэ былыя міністранты ў касцёле ёсць. Вот, да. Але жывуць далёка, таму не заўсёды могуць быць. І вось так прыемна. Зараз мы выходзілі з працэсіі ўжо да кастра для асвячэння агню. Сколькі міністрантаў, да, хтось вось там прашаптаў. Таксама прыемна. Вось, таму дзякую вам за тое, што вы ёсць, за тое, што сведчыце вось пра таксама ўваскрасенне Хрыста. Шмат яшчэ працаваць нам надо, каб ўсё ж такі літургія наша выглядала вось дастойна, але думаю, што мы з гэтым заданнем справімся. Таму дзякую, дзякую шчыры. Вось так, каб каго не прапусціў. Так, наверное, всё. Заўтра на раніцы святая імша ў 7 гадзін з рэзурэкцыйнай працэсіяй. Вось, запрашаю таксама, каб дасведчыць пра тое, што мы хрысціяне, устаць на раніцы раз у год, вось, каб прыйсці і прайсці ў працэсіі, памаліцца разам з сваім Аллилуйя. У другі дзень свята, у панядзелак, святая імша у 18 гадзін вечара, таксама заахвочваем. Наступная нядзеля прысвечана Божай міласэрнасці. І для нашай парафіі гэта асаблівы дзень, таму што у нас ёсць і святая Фаустына, Езус міласэрны, і ксёндз Міхал Сапоцька, які калісьці тут таксама у Лебедзева цэлебраваў прыміцыйную святую імшу, і маем за што таксама дзякаваць Богу нават за тых людзей, якія жылі перад намі, якія. Магчыма, дасягнулі вечнай айчыны ў Божым валадарстве. І мы таксама туды ідёмся, таму праз Божую міласэрнасць варта маліцца за нас усіх. Вось так яшчэ. Казаў я пра тое, што ёсць вада пры выхадзе асвечаная, калі камусьці не хапіла, то можна і сабе ўзяць, калі камусьці ахвяру якую хоча хтось, таксама можна там куды-небудзь. І пасля благаслаўлення, пасля заканчэння святой Імшы, бачу, што некаторыя яшчэ прыйшлі з стравамі для асвячэння, таксама застаньцеся, паблагаславім стравы, каб усе былі паблагаслаўленыя. Вось, наверное, ўжо аб'явы закончыліся. Яшчэ раз хачу павіншаваць вас з урачыстасцю Уваскрасення Пана, няхай Ён будзе для нас такім жыццём, надзеяй, радасцю, няхай умацоўвае нашы сем'і, умацоўвае нас у веры, няхай лечыць нас ад розных хваробаў, хваробаў не толькі фізічных, але таксама духоўных хваробаў, ад нашага граху, ад нашых недасканаласцяў, каб мы вось сапраўды клапаціліся пра гэта духоўнае аднаўленне сваё і нашых бліжніх, усіх, хто ёсць побач з намі. Доўга мы сёння маліліся, прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Будзьце гатовы на благаслаўленне. У сённяшнюю пасхальную урачыстасць няхай благаславіць вас усемагутны Бог і міласціва захавае вас ад грахоўных спакусаў. Бог, які праз уваскрасенне свайго адзінароднага Сына адрадзіў вас да вечнага жыцця, няхай напоўніць вас духоўнымі дарамі. Бог, які пасля дзён мукі Пана напоўніў вас велікоднаю радасцю, няхай дапаможа вам дайсці да радасці вечнай. Няхай благаславіць вас Бог усемагутны,